Еврорадио.FM. Вітаю всіх слухачів Єврорадіо. У студії для вас працює Змітер Лукашук. І наш стрим со студії, як звичайно, можна не тільки слухати на радіохвалях, але й глядіти праз аккаунти Єврорадіо у соціальних сетках. Фейсбук, Одноклассники, ВКонтакте, на каналі Ютуб. Наближається 25 снежня. Коляды. И освяткаваць коляды не можно не только там дома, со знакомыми, с сябрами, за столом, ці там где-нибудь на улице, на горках, але и в таким нязвыклым крыху, ну я б нават сказал, рокавым формате. Правда, для гэтага вам трэба сысці з дома ці з горак, з каталак, ды прыйсці у клуб «Рэпаблік», дзе будзе адбывацца традыцыйны фэст. Калядны фэст. Пра тое, што гэта за фэст, што цікавага там будзе і навошта туды трэба абавязкова пайсці, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. Гэта арганізатар гэтага каляднага фэста Віталь Супранович, Патрыцыя Свіціна і удзельнік гурту «Водар». Як вас зовут? Коваль Игорь меня зовут. Игорь Коваль. Давай спочатку до Віталя. Віталь, не першы год, а дакладней, скажем, 12 гадоў ужо ладзіцца мерапрыемства, але вот што ж гэта за яно такое для тых людзей, хто, скажем, ні разу не чуў і ні разу не быў на гэтым? Вот што за мерапрыемства? Ну, 12 год таму з Дмітром Сасноўскім з гурта «Старыольца» мы прыдумалі такі фестываль. У Европе это все означается, конечно, больше масштабно, там отбываются такие карнавалы, и идея з Дмитра была, как это и у нас у нечто такое переросло. Але пакуль это такі фестываль, где мы збираем, на нашу думку, лепшие гурты беларускія, якія граюць у стылістыцы фольк, рок, фольк, метал, сярэднявечная музыка. Вот зараз это уже будет 12 раз. Сёлета там выступяць гурты «Старыольца», «Зниж», «Ірдарат», «Рокаш», і будзе некалькі і будзе гурт, які мы абралі праз конкурс, гурт «Водар». Ну, про конкурс мы паговорым крыху пазней. Про «Водар», малады гурт, які ўпершыню будзе ўдзельнічаць у гэтым фестывале, таксама крыху пазней. Вот, дарэчы, мне вельмі спадабалася так фольк, потом метал, фольк-метал, это такая вот цікавы стыль. Патрыцыя, вы таксама удзельнічалі ў конкурсе дзеля таго, каб выступіць на калядным фэсце. Гэтым разам, праўда, не атрымаецца, але, наколькі я ведаю, вы ўжо патрапілі ў такі спіс выступоўцаў на наступны год. Тым не менш, каб нашыя слухачы склалі ўражанне пра тое, што выконваецца, што можна пачуць, што это за фольк такі, што за этна. Ці маглі б вы нам праспяваць якую-небудзь вот песню? Ну, вот я разумею, что, может быть, там без музычнага суправаджэння гэта не зусім перадае тую атмасферу, якая была б у зале, але тым не менш, вот каб просто такое уяўленне было пра тое, што вы выконваеце. Вот сваю улюбёную песню на дадзены момант і крыху пра эту песню, адкуль вы яе адкапалі, дзе знайшлі, дзе пачулі, чаму яе любіце? Я заспяваю вельмі цікавую песню, якую я пачула в універсітэце. Мы зараз яе вывучвалі з нашым педагогам Пладуновай Тацянай. І я настолькі натхнілася ёю, што зараз яе выконваю з сучаснай манерай. Нанова. Песня на вашым дварэ. На вашем дворе древо стояло, раю, раюся, Христос народился на вашем дворе. А на том древе тисова кровать. Раю, раюся, Христос народился на вашем дворе. Божая Матерь Сына родила. Раю, раюся, Христос народился на вашем дворе.
Думали, чем ім'я назвать раю, раївся Христос, народився на вашем дворе. Наклали ім'я Ісусом Христом раю, раївся Христос, народився на вашем дворе. Дзякуй вялікі. Але я так разумею, калі б вы от выйшлі на сцэну, ну выйдзеце ў наступным годзе і будете спяваць гэтую песню, то гучаць будзе яна крыху, ну, інакш, не так як зараз. Ну, я маю на увазе там музычнае суправаджэнне, там можа быць метал, як сказаў Віталій, будзе там гітары джу-джу-джу. Ну, я її буду виконувати, звісно, не капельно, я буду виконувати її зі своїм етнопроєктом, у складі якого скрипка, віолончель, барабани і бас-гітара. Тому це буде, як нас називають, етносімфа. Этносимфа. Боже мой, сколько мы доведаемся цікавого. Метал-фольк, этносимфа. Віталь, да цябе, вот я у Фейсбуку, может быть, не ўсё бачыў, але такія намёкі на тое, што сёлетні адбор сярод маладых гуртоў, хто будзе браць удзел у калядным фэсце, не абышоўся без скандалу. Што ж это за скандал такі быў? Ну, это не той, что скандал, ну, любые такие конкурсы, голосования, тем больше, якія звязаны з інтэрнэтам, ну, заўсёды там ёсць нейкія механізмы дзесьці штосьці паднакруціць, там, ці неяк мабілізаваць сваіх прыхільнікаў, там, ці наадварот, нехта мае не шмат сваіх прыхільнікаў. Ну, мне здаецца, што такая невялікая заварушка, яна пайшла на карысць. Вось, ну, спачатку Зміцер Сасноўскі трошку абурыўся, што як бы мы такія на першым этапе ну, далі магчымасць падаць заявку любым гуртам на любой мове, у любой стылістыцы. Потым як бы нашы такія эксперты адабралі ўжо 10 гуртоў, якія мы выставілі на галасаванне. Вось, потым у кантакце ішло галасаванне, было 3 гурты, якія набралі больш за 1000 галасоў. Вось, потым там нешта пачаліся нейкія трошкі абвінавачванні, што нехта нешта накручвае. Хаця, на маю думку, там асаблівых ніякіх накрутак не было. І 3 гурты, вот, якія вот, былі у лідарах, яны як бы мы і лічым іх такімі пераможцамі. Вось, конечно, там з таким невялікім адрывам быў гурт «Варона». Вось, ён, можа быць, трошки не ўпісваецца ў канцэпцыю нашага фестываля, але разам з гэтым мы паразумеліся з вакалісткай гэтага гурта, ну і знайшлі прымальнае рашэнне разам з усімі музыкамі, што сёлета выступіць гурт «Водар», які быў на другім месцы. На наступны год мы запрашаем Патрыцыю Свіціну, прычым не ў якасці конкурснай частцы, як паўнавартаснага удзельніка. Мы яе паставім там не першай, ну, паставім у добры час, бо я асабіста для сябе адкрыў гэтыя гурты, бо я як бы хоць і займаюся музыкай, але вельмі, ну, так плане, увогуле, напэўна, вельмі мала езжу на нейкія фэсты і слаба адсочваю увогуле все, што адбываецца. А гурты нешта апошнім часам такія трошки пасіўныя і мала мяне дзёргаюць, і таму, напэўна, што вот такое ёсць. І, ну, мне гэта пайшло вельмі на карысць. Я, ну, з задавальненнем слухаў гэтыя гурты, якія патрапілі вось у гэтую дзесятку, і, ну, мне здаецца, што мы знайшлі такое прымальнае рашэнне і трошки узварухнулі вось гэтае наше балота. Там гурты трошки мабілізавалі сваіх прыхільнікаў. Вось, як бы шмат людзей даведалася, што ёсць такія гурты. Таму все, як бы, мне здаецца, добра. Окей, чорны піар, ён больш дзейсны нават, чым піар белы. Ну, я думаю, можа быць так у гэтай сітуацыі. Сапраўды, так ведаць, такія пасты быццам бы цікавыя, і, ну, здаецца, што іх павінны неяк абмяркоўваць, але там няма ніякага абмеркаванню. Тое, што мы прыйшлі на Еўрарадыё, таксама быццам бы мы і прызы нейкія прапанавалі, але людзі не пішуць
каментаў, да, вось як толькі нейкі скандал, там адразу 100 каментаў, там нехта нешта накруціла, нехта там нешта яшчэ штосьці. Ну, справа в тым, што да, вот як правильно Віталь сказаў, прынеслі яны вот такія майкі, такія вось легенды вялікага княства. Да, кампакт-дыск легенды вялікага княства. За лепшыя пытанні мы таким аўтарытарным сваім рашэннем раздадзім гэтыя падарункі, і не страшно, что вот, может быть, тягом программы пытанні не з'явіцца, тому что з інтэрнэта нічога не прападае. Гэтая наша размова будзе вісець на старонках і Еўрарадыё, і ось Віталя, каляднага феста, і ў Фейсбуку, і ў Аднакласніках, і ў іншых сацыяльных сетках. Увесь час мы потым праглядзім ось з Віталём, хто і, может быть, вечарам які камент цікавы напіша. І вот можа мы прыдумаем і запустим пасля праграмы конкурс. Да, може і так. Може і так быць. Я зараз звярнуся вот да прадстаўніка гурта «Водар». Вот мы пачулі такія цікавыя вызначэнні стылю. Тут і сімфа, і этно-метал. А ваш гурт у якім стылі играе? Конкретно за какой-то один стиль я не могу сказать. Мы, можно так сказать, неплохо вписываемся в концепцию самого фестиваля, потому что мы в разных стилях играем. Отталкиваемся в основном от фолка. Light folk, светлый фолк, как противопоставление dark фолку, темному фолку. То есть мы своей музыкой, своей энергетикой несем свет, несем тепло людям, стараемся сделать мир ярче и краше. То есть вот. Вы такие светлые эльфы, не темные, а светлые. Да, максимально светлые эльфы. Потому и творчество у нас в основном фолковое, но примешиваются где-то оттенки рока, где-то оттенки регги, где-то оттенки этноса. Очень разнообразно, конкретного какого-то стиля я выделить, пожалуй, не могу. Ну, я б, може бути, трошки додав, перераб'ю. Ну, от я коли слухав, мені от що сподобалося, мені подалося подобним троху на гурт «Кальян», от такий є гарадзінський гурт. Ось, може бути, порівняння це не вельми добре для гуртов, але ну, от мені от подалося така от трохи ностальгія, бо це такий старий гурт, ну і мені так само вельми сподобалося. Ну, що ж, чому ж не... От порівняв би ти, до прикладу, там, я не знаю, Патрицію там з Патрицею Кас. Вот я думаю, ей было приємно там, а Водар там, ну, я не знаю, з Джет Ротал. Тоже б сказав би, о, що ж неприємно. Ми перервемся на невеличкую паузу, 3 хвилини навінаў на Еўрарадыё, пасля вернемся да размовы з арганізатарамі і удзельнікамі сёлетняга каляднага фэсту. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Ірына Абельская атрымала ад Александра Лукашэнкі ордэн Пашаны. Былая асабістая лекарка кіраўніка дзяржавы цяпер працуе галоўнай лекаркай рэспубліканскага клінічнага медцэнтра пры кіраўніцтве справамі прэзідэнта, а відэа прадэманстравалі на тэлеканале «Беларусь-1». Нагадаю, што сёння ў Палацы Незалежнасці ў Мінску дзяржаўныя ўзнагароды атрымлівалі работнікі розных сфераў дзейнасці за шматгадовую працу і высокі прафесіяналізм.
Генпракурор Александр Канюк выказаўся сёння пра гучную справу медыкаў. Вялікая колькасць людзей па гэтых справах застаецца пад вартаю, некаторыя адпушчаныя пад хатні арышт. У Мінску прайшло пасяджэнне рэспубліканскай каардынацыйнай рады па барацьбе са злачыннасцю і карупцыяй. У працу ўзялі ўдзел многія чыноўнікі. Александр Канюк рабіў перад імі даклад. 25 чэрвеня, нагадаю, старшыня КДБ Валерий Вакульчык упершыню анансаваў вялікую карупцыйную кампанію ў сферы аховы здароўя. Як паведаміў сам Лукашенко, 11 верасня распачатая 95 крымінальных справаў, амаль 100 чалавек пад следствам. Сёння спадар Канюк заявіў, што 4 медычныя справы ўжо перададзеныя ў суд. Перад калядамі і Новым годам прэм'ер Беларусі Сергей Румас падарыў дзецям монаблок і мячы, а дзеці яму за гэта карціну. Ён наведаў Радашковіцкую школу-інтэрнат для дзяцей-сірот і дзяцей, якія засталіся без апекі, ды ўручыў падарункі. Здымкі ёсць у тым ліку і на нашым сайце ў рубрыцы «Навіны». Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І разам з удзельнікамі і арганізатарам каляднага фэсту мы зараз гаворым пра тое, што ж цікавага на гэтым мерапрыемстве будзе. Ну, а таксама крыху вярнуся пра, так званы скандал падчас конкурснага адбору. Вось Віталь расказаў пра тое, што былі абвінавачванні ў тым, што нейкія такія накруткі адбываліся там пры галасаванні за таго ці іншага выканання. І вось мне цікава, Патрыцыя, вот вы такая інтэлігентная дзяўчына, навучаецеся, я так разумею, ва ўніверсітэце культуры. Ну ладно, вот гэтыя светлыя эльфы, яны-то маглі на сябе накруціць. А як вот вы вот за накрутку-то ўзяліся? Я лічу, што ніхто з удзельнікаў конкурса не займаўся накруткай, і я ведаю, што усе, як і я, прасілі прагаласаваць сяброў, фанатаў сваіх, і па галасаванню бачна колькі сяброў і фанатаў у кожнага гурта. Вось, і асабіста я ці, напрыклад, гурт «Водар», мы не пачыналі гэтай спрэчкі, і мы ў ёй не ўдзельнічалі. Вас уцягнулі туды. Ну, гэта шоу-бізнес. Трэба вучыцца. Спрачаліся мы там увогуле ніяк не ўдзельнічалі. І дарма, трэба было паддаць жарку, каб яшчэ больш разгарэўся скандал, больш цікавасці да сябе. Да, больш цікавасці. Уже подумалі, нават не тыя, хто там вучыцца і ведае вас, ці слухае вас, а там хто-то там раз у Фейсбуку почытаў, там, скандал, там, Свіціна там что-то там накруціла. Думаю, што за Свіціна? Дай-ка паслухаю. Раз і ўсё, і сусветная вядомасць. Ролінгі запрашаюць да сябе на падпеўкі. Не, ладно, на разогрев, что там подпевки. Добра, але все ж таки расстроились сейчас за того, что не сёлета удзельнічаеце у фэсце, а на наступны год толькі? Не, я ўвогуле не шкадую, таму што ў наступным годзе мне далі абяцаюць даць вельмі добры час, і гэта будзе пазаконкурсны выступ, і я вельмі шчаслівая, а удзел у гэтым галасаванні для мяне было такім вельмі добрым вопытам, таму што я сама яшчэ маладая, я толькі пачынаю сваю кар'еру, і гэта ўсё потым мне вернецца. Да. Ну, «Водар». Ну вот, зразумела Патрыцыя, яна вот дзяўчына такая, вот на яе паглядзіш і адразу адчуваецца, вот яе просто цягне да фолька, вот яна вот жыве, можа быць, ім, а вы вот хлопцы маладыя. Вот вам-то что до фолька? Вот, здаецца ж, взяли гитару и там какой-нибудь ракешник добрый, каб дали чаду, каб дзяўчаты молодые только там под сценой. На самом деле у участников группы очень разнообразное музыкальное пристрастие.
Тем не менее, в одном мы похожи. Музыка, которую мы играем, очень нам нравится. А еще нам нравится то, что она нравится другим. И мы стараемся ее распространять, стараемся сделать людям приятно. Несем свет, светлые эльфы. Ну, а чому все ж таки вот некие там, ну, фольк, этно, на ім, я так разумею, все базуецца. То есть берете некие стародавние мелодии, ці берете народные песни и их опрацоўваете. Вот что с собой выявляет? По-всякому. Наш главный идейный вдохновитель и лидер проекта Ян практически все песни пишет сам, аранжировки составляем вместе, но в основном это его заслуга. Вот. И от него в основном и идут эти веяния. Что-то действительно подчерпывается из фольклора и перекладывается на современный мотив, осовременивается, скажем так. То есть берется там старая песня, ну там, грубо кажучи, там «Не сягаля воду», и потом даете некую там регги-аранжировку. Ну, грубо говоря, да. Например, у нас есть песня «Ночка», называется. Она написана по мотивам произведения Максима Богдановича. Вот. Некоторые другие песни не только из нашего, не из белорусского фольклора идут, и из фольклора, и из культуры других стран, государств и так далее. Почему-то именно на этом концепте остановились, да вот даже не остановились, это концепт этот выбрал нас, скорее. И именно в нем, собственно, мы и движемся. Я так разумею, что все ж таки вся проблема в том, что никто не умеет сам писать тексты. Ну, я не сказал бы. Я сам, если честно, пишу тексты. Правда, мы в основном поем на белорусской мове. Вот, у нас всего одна русскоязычная песня, и я это полностью поддерживаю. Сам на белорусской мове я пока ничего не написал. Но за культуру, скажем так, за державу обидно. Наш язык находится не в самом лучшем сейчас состоянии. Если сравнивать с Украиной, с Польшей, там, где тоже понимают русский язык, и где национальный, в Украине украинский, в Польше польский, находится на порядок выше. Ну, трэба нешта з гэтым рабіць, я маю на ўвазе там самому пісаць. Вот ведаеце, того ж самого вот узгадывали зараз падчас навінаў Хоменко Олега. Ён узяў і напісаў сам народную песню. Вот кола грукатала. Вот, можно сказать, народ у твары Хоменки взял и написал новую сучасную народную песню. Патрыцыя, так что и вы думаете, вот як увайсці ў гісторыю белорусского фольклора в якости автора народной песни? У нас не останавливается работа. Один альбом уже был записан в 2017 году. Сейчас ведется работа над вторым большим альбомом, который называется «Песня и каска». Вот. И еще маленький такой спойлер. После Нового года всех слушателей и фанатов ожидает от группы маленький сюрприз. Какой, пока не разглашается. Пускай это будет небольшой интригой. Патрыцыя, я до вас вот маю такое пытаннечко. Ну, прабачце, калі раптам што. Такі таксама спойлер такі вот запущу. Як вы ведаеце, кожны чацверг на Еўрарадыё выходзіць праграма «Ідэя X». Гэта праграма, дзе мы разам з маскоўскім філосафам Максімам Гаруновым і з дапамогай адмысловых гасцей спрабуем намацаць, распрацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Так вось, на наступным тыдні у нашай праграме Анастасия Зеленкова. Анастасия Зеленкова написала книгу, и она называется, она по-русски, правда, называется «В постели с белорусом». Так вот, Анастасия сцвярджае, что усе народные белорусские песни, яны нават не то, что эратычныя, яны ўсе вельмі сексуальныя, яны ўсе нясуць у сабе нейкі такі сексуальны пасыл. Вот вы як вывучаеце народную фольклор и народные песни, вот як вы пагадзіцеся з гэтым меркаваннем, Анастасіі, ці не? Ну, я пакуль яшчэ толькі пачынаю вывучаць фольклор менавіта ў такім навуковым напрамку, таму дакладна я сказаць не магу, але я ведаю, што ёсць такія абрады, якія маюць эратычны падтэкст, і такіх шмат, але я не магу сказаць, што, ну, на данным сваім этапе, не магу сказаць, што кожная песня
нясе гэты падтэкст. Ну вот Анастасия сцвярджае, что кожная, нават здавалася, вот я там та самая там не вот послухаеце перадачу, паглядзіце, ну можа просто. Ну я думаю, яна гэта даследавала, таму Да. яна можа так сцвярджаць, а я пакуль гэта не даследавала так у такім напрамку. Будзем лічыць, што закладзены ў народным фальклоры, народных песнях эратычны пасыл пакуль да вас как бы не дайшоў, ці вы яго не знайшлі, але ўсё наперадзе, як і ўдзел у калядным фэсце. Віталь, вот ты сказаў, што шмат дзе ў якіх краінах вельмі шмат такіх фестываляў, буйныя фестывалі такога вот накірунку. І відаць шмат дзе, наколькі вот я ведаю, нават калі там у горадзе праходзіць такі фестываль, то мэрыя горада падтрымлівае правядзенне, таму што это працуе і на імідж горада, і на нейкую там турыстычную прывабнасць, і можа быць і на грошы таксама, каб у бюджэт прыйшлі. Ці была якая-небудзь цікавасць з боку беларускіх уладаў, каб вот гэты фестываль, бо які сапраўды на такім годным узроўні праводзіцца, не агратрэш, які арганізоўваюць нашыя там дзяржаўныя нейкія там арганізатары канцэртаў, а вот такое вот нармальнае, неяк так на больш падтрымаць, на больш сур'ёзны ўзровень вывесці, зрабіць брэндам Мінска ў выніку. Ну, асабіста да нас ніхто не звяртаўся, мы таксама не вельмі так камунікуем з нейкімі такімі дзяржаўнымі структурамі. Таму тут, хаця можа быць і дарэмна, можа быць мы знайшлі бы нейкія там коробкі сутыкнення. Ну, на жаль, вот нешта зарабіць вулічнае, напрыклад, ну, па-першае, каляды гэта ўсё ж такі яшчэ зіма. І, ну, і у нас такое заканадаўства, што нават мы калі б нешта і задумалі зарабіць такое вулічнае, цікавае, то ну, як бы даволі складана гэта все і па дазволам, і па фінансам. Можа быць, гэта будзе развівацца, і можа быць, мы знойдзем нейкае сутыкненне, ой, не сутыкненне, а наадварот, знойдзем нешта агульнае і нешта аб'яднаем, каб это было на больш шырокім узроўні. Ну, паразуменне так. З іншага боку, вот як сведчыць пэўны вопыт, калі дзяржава да нечага далучаецца ці за нешта бярэцца, то гэта псуецца. Ну, гэта таксама такі момант ёсць. Вось рабілі б мы конкурс, а нам бы сказалі, што у вас там мусіць перамагчы там які-небудзь іншы гурт. І сказалі, інакш мы вам там не дамо пляцоўку бясплатна. Я вот яшчэ, вот, ну, прабачце, пераб'ю, хацеў там пра гурт «Водар». Атрымалася, што ў нас гурт, які будзе выступаць на калядным фэсце, ён, калі мы апытвалі нашых экспертаў, то ён па гэтым апытанні, ён у нас як бы быў на самым апошнім месцы. А ў выніку як бы ён у перамогі выступае на калядным фэсце. Ёсць меркаванне экспертаў, а ёсць меркаванне слухачоў. І ну, часам так. Гэта вот как бы розныя абсалютна меркаванні. Ну, часта ж нават і еўрабачанне, ну, галасаванне людзей праз СМС, яно цалкам потым журы робіць усё па-свойму. Таму мне здаецца, што можа быць вот тая форма, якая адбылася, яна была і найбольш правільная. Можа быць, мы ўжо все далёкія, там, і Хаменка, і Ножык, там, і арганізатары фестывалю ад таго, што, можа быць, сапраўды патрэбна людзям. Вось таму, можа быць, сапраўды вот, гэта было добра. Ну да, з іншага боку, можа людзям там ганстарэп патрэбна, а мы тут са сваімі фольк-сімфа там і гэтак далей. Так што не заўсёды трэба і так бы мовіць на паваду ісці. Ну але зараз, мне здаецца, все атрымалася так, як павінна было быць. Пытанне да абодвух. Як вы лічыце, вот вы абодва такія маладыя людзі. Ну, зразумела, вот вы-то зацікавіліся, можа, дзе-то фальклорам, вам цікава, ну так атрымалася, там бабуля закінула вам гэта ў галаву, там маці, там нешта там прачыталі, убачылі, паслухалі, вам добра. А вот астатняя моладзь, вот вы там бываеце дзесьці там на тусоўках, там, господі, просто там у кампаніі з моладдзю, наколькі тое, чым вы займаецеся, яно сапраўды моладзь цікавіць? Патрыцыя. Праблема ў тым, што ў нас сапраўды вельмі мала гавораць пра фолк, паказваюць фолк, і людзі проста не ведаюць, якім ён можа быць.
Вельмі часта адбывалася такое, што пасля маіх канцэртаў, ну, я, напрыклад, проста запрашала сваіх сяброў, ці калі вучылася ў школе, запрашала сваіх аднакласнікаў, яны прыходзілі і потым казалі, што гэта сапраўды фальклор, гэта не твае тэксты, не? Вось, і людзям сапраўды становіцца цікава, моладзі становіцца цікава, проста ім трэба гэта, па-першае, паказваць правільна, и показывать увогуле. А что значит показывать правильно? Вот як это показывать правильно? Ну, знаете, ведаете, какое это самое? У нас там кажут, что по телебачению в этих всех концертах выступают, як это правильно сказать, там, поющие трусы. Вот, и людям подобается. Так вот, як показывать правильно? Я кажу про тое, што не трэба фолк паказваць, як гэта паказвалася ў Саюзе. Вось гэты сцэнічны фолк, дзе ўсе выйшлі... Сталі бабушкі ў какошніках. Так, з гэтымі кветкамі на галовах, з вялікімі вянкамі, там, у каляровых касцюмах, і стаяць аднолькава, там, рты адкрываюць. Вось, я кажу про тое, што трэба ўжо па-сучаснаму паказваць. Вось, як раблю я, як робіць гурт «Водар» і шмат іншых гуртоў. І зараз, я думаю, што праз некалькі гадоў уже нашмат больш будзе ведаць людзей, што гэта такое, што за народная наша культура і якая яна можа быць. Ваше меркаванне, цікава гэта моладзі ці не? Я думаю, это достаточно интересно молодежи, да. Все зависит, во-первых, от кругов общения. Скажем, приедете вы на фестиваль «Наш Грюнвальд» или «Свято Солнце», каждый первый будет знать всю практически белорусскую движуху, если говорить модным словом, фольклорную, фолковую, этно-движуху и так далее. Второй вопрос, как уже говорила Патриция, это действительно реклама. Очень мало делается для того, чтобы популяризировать то, что мы уже имеем. А ведь вся истина, все самое настоящее, все самое ценное, оно уже в нас заложено, оно в нашей культуре. Нужно только взять это и грамотным образом преподать. Грамотно преподается у нас поп-музыка. Простые тексты, простые ритмы, то, что легко ложится на слух. Фолк не преподается. Поэтому он находится сейчас, тем не менее, он растет, его влияние становится больше и сильнее, но это пока совсем не то, чего хотелось бы на самом деле. Ну вот, как правильно Патрыцыя сказала, галоўнае, вот, як тая ж самая музычная подача, калі вы даўно вядомую усім народную песню раз і пададзіце неяк там цікавыя апрацоўцы рэгі, там, или там, я не ведаю, метал. Да, это абсолютно точно. Подавать в том контексте, который интересен. Вот. Если брать из старины и подавать в том, что будет интересно молодежи, в том, но тут надо чувствовать, что именно интересно молодежи, что именно, чем она сейчас заинтересована. Возможно, с какими-то действительно простыми ритмами или вообще в клубной манере. Но это будет по-прежнему фолк, мне кажется. Нешта Зміцер так учапіўся за слово метал, што мне такое ўражанне, што вот такое людзі зараз будуць думаць, што у нас нейкі метал-фестываль. Насамрэч, зараз на калядным фэсце будзе толькі адзін метал-гурт, гэта гурт «Зниж». А так там будзе стары Ольса, сярэднявечная музыка, будзе рокаш, фольк-рок, будзе ірдарат, такая фэнтэзі-музыка, будуць калядная пастаноўка, будуць там народныя танцы, сярэднявечныя танцы. Будзе сапраўды цікавае мерапрыемства, не толькі метал. Безумоўна, гэта мы і зразумелі, асабліва калі мы убачым светлых эльфаў з гурта «Водар» на сцэне, якія будуць там спяваць народную песню пад рэгі рытмы, то стане ўсё зразумела. Итак, 25 снежня клуб «Рэпаблік», калядны фэст. Дзякуй вялікі за тое, што завіталі да нас. Еўрапейскае радыё для Беларусі.